У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашого Пана Єсуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогі сестри і брати, сьогодні в літургії Костьола відзначаємо вже 26-ю звичайну неділю. Приходимо, каб слухати Божє Слово, каб переживати черговий раз наше навертання, тоді, коли приймаємо Ісуса Христа, коли хочемо їм жити, коли хочемо Його нести, так само тим людям, які Його ще не ведають, які не спознали, або не хочуть цього зробити. А у першу чергу важливо, щоб наше життя набирало кшталту Ісуса Христа, щоб набирало моці Ісуса Христа, щоб ми вчилися бути подобними до Його в наших учинках, в наших словах, у нашому імкненні до святості. Podczas tej świętej mszy molimy się za всю нашу парафію, просячи потрібних ласкав для всіх нас, для тих, хто не може сьогодні бути разом з нами podczas tej świętej mszy. Так само за тих, хто одійшов з цього світу, щоб Бог прийняв їх до свого владарства. Щоб ми могли годно молитися, перепросимо Бога за наші гріхи. Сповідаюся Богу Всемогутному i wam, braty i siostry. Dunkel. Тому прошу. Усіх aniołów i świętych i was, braty i siostry, помолиться за mnie, do Pana Boga naszego. Niechaj zmiłujecie nad nami Bóg Wszechmogutny i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Молимся. Боже наш Отче, Ты в литости и милосердности наибольш проявляешь свою всемогутность.
Спосилай нам заўсёды Твою ласку, каб мы праз дасканалае хрысціянскае жыццё на зямлі дасягнулі абяцанага шчасця ў небе, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Лічбаў. У тыя дні сышоў Пан у воблаку і гаварыў з Маісеем, узяў ад духа, які быў на ім, і даў 70 старэйшынам. Калі спачыў на іх дух, сталі прарочыць, але потым перасталі. Двое ж мужчын засталося ў лагеры, імя аднаго Элдад, а другога Медад. І на іх сышоў дух, бо і яны былі запісаныя, толькі не прыйшлі ў шацёр, і прарочылі яны ў лагеры. Тады прыбег юнах і паведаў Маісею: Элдад і Медад прарочаць у лагеры. У адказ Езус, сын Навіна, слуга Маісея ад маладосці сваёй, сказаў: Маісей, пане мой, забарані ім. Але Маісей сказаў: ці не раўнуеш ты з-за мяне? О, каб усе ў народзе Пана былі прарокамі, каб Пан даў ім свайго духа. Гэта Слово Божие. Загады Пана справедливыя і радують серця. Загады Пана справедливыя і радують серця. Закон Пана досконалый, умацовує душу. Свідчення Пана вірне, яно дає мудрость простим. Загады Пана справедливые і радують серця. Боязнь Божия беззаганная и вечно триває. Присуди Пана правдивые и все справедливые. Загады Пана справедливые и радують серця. Слуга Твой навучаний ими, у их захах плен невеликая нагорода. Кто зразумее свои помылки, от укрытых помылок очисти мяне. Загады Пана справедливые и радують серця. От гонорливцев барани слугу свайго, каб не панавалі яны надо мною. Тады я буду беззаганный и вольный от великой провины. Загады Пана справедливые и радують серця.
Читання послання святого апостола Якуба. Ну, а цяпер вы, богатые, заплачьте и заголосите над вашими несчастьями, что приходит до вас. Богатство ваше сгинуло, и вопротку вашу потошила моль. Заплата, золото ваше и серебро пожерла и ржа, их засвідчить супроть вас, и здесь телы ваши, як огонь. Вы собрали скарб у опошние дни. Вось кліч оплата, якую вы затрымали працоўнікам, што жалі палеткі вашыя, і крыжняцоў дайшоў да вышэй пана магуццяў. Вы жылі на зямлі ў распусце і ў роскашы, вы насыцілі сэрцы вашыя ў дзень зарэзу. Вы асудзілі і забілі справядлівага, ён не сапраціўляўся вам. Гэта Слово Божие. Гэта правда, освяти нас у правде. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Marka. У той час Ян сказаў Езусу: «Настаўнік, мы бачылі чалавека, які ў імя Тваё выганяў злых духаў, і забаранялі яму, бо не хадзіў з намі». Езус жа сказаў: «Не забараняйце яму, бо ніхто, хто ўчыніў цуд у маё імя, не зможа адразу пачаць зласловіць мяне. Бо хто не супраць нас, той з намі. І хто напоіць вас кубкам вады ў імя таго, што вы Христовыя, сапраўды кажу вам, не страціць сваёй узнагароды. А хто спакусіць аднога з малых гэтых, якія вераць у мяне, таму лепш было б, каб павесілі яму на шыю млынавы камень і кінулі яго ў мора. Калі спакушае цябе рука твая, адсячы яе. Лепш табе калекаю ўвайсці ў жыццё, чым з 2 рукамі ісці ў гіену, у агонь непагасны. І калі нага твая цябе спакушае, адсячы яе. Лепш табе ўвайсці ў жыццё кульгавым, чым з 2 нагамі быць кінутым у гіену. І калі вока тваё цябе спакушае, вырві яго. Лепш табе з адным вокам увайсці ў валадарства Божае, чым, маючы 2 вокі, быць кінутым у гіену, дзе чарвяк іх не памірае і агонь не гасне. Гэта слова Пана. Дорогие, сённяшнюю нядзелю, 26-ю, звычайную, мы чуем Божие Слово, дастаткова вострае ў адносінах, у першую чаргу, да граху чалавека, да таго, што мае магчымасць адлучаць нас ад Бога, ад збаўлення. І сёння Езус
у адносінах да сваіх вучняў гаворыць пра такую справу, якую называюць спакушэннем альбо згаршэннем. Божае Слова у беларускай мове гаворыць пра спакушэнне малых гэтых. Спакушэнне і згаршэнне трошкі розныя рэчы, але мне падабаецца больш менавіта тэрмін згаршэння, у тым значэнні, што згаршэнне датычыць менавіта нейкіх учынкаў чалавека, якія могуць зрабіць горшым другога чалавека. А праз гэта менавіта таксама з грэцкай мовы тлумачыцца слова згаршэнне, значыць пагроза збаўлення. Згаршэнне прыносіць пагрозу для збаўлення тых людзей, якія ёсць побач з намі. Вядома, што чалавек з'яўляецца істотай грамадскай, і нашыя ўчынкі, нашыя словы, нашыя справы, якія мы робім, яны маюць таксама адносіны да тых людзей, якія ёсць побач з намі. Вельмі частай з'явай у нашым грамадстве з'яўляюцца такія сітуацыі, калі бацькі, прыходзячы у святыню, ці нават не прыходзячы, наракаюць на сваіх дзяцей, на тое, што яны не такія, якімі б яны хацелі іх бачыць. Часам кажуць пра тое, што не ходзяць у касцёл, не спавядаюцца. І, канешне ж, такая з'ява па розных прычынах мае месца у нашым жыцці. Вельмі часта, і думаю, што асноўнай прычынай з'яўляецца недахоп прыкладу, нашага прыкладу, бацькоўскага прыкладу для сваіх дзяцей. Езус у сённяшнім слове, таксама кажучы пра спакушэнне альбо пра згаршэнне аднаго з малых гэтых, канешне, не мае, можа, на ўвазе дакладна дзяцей, але людзей, якія ёсць побач з намі, якія, можа, не знайшлі яшчэ Бога ў сваім жыцці, а праз нас не могуць гэтага зрабіць, таму што у нас не хапае менавіта дастойнага прыкладу хрысціянскага жыцця. Канешне, калі глядзім на з'яву сямейнага жыцця і прыкладу бацькоўскага для дзяцей, канешне, тут вельмі важную роль іграе менавіта жыццё саміх бацькоў, жыццё чалавека, наколькі яно сапраўды дастойна звацца хрысціянскім. Я неаднаразова распавядаю прыклад са свайго жыцця, таму што я выхаваўся ў каталіцкай сям'і, і мае бацькі ад маленства, я не скажу, што яны там спецыяльна, канешне, мама вучыла мяне маліцца, але тата спецыяльна не вучыў, яго ніколі не было часу, таму што ён заўсёды працаваў, але калі прыходзіў дадому вечарам ужо на вёсцы пасля працы і там даўшы свіням, папаіўшы кароў і так далей, станавіўся заўсёды на калені каля майго ложка і маліўся. Ойча наш, вітай Марыя, веру ў Бога, 10 Божых запаведзяў. І вось гэтая малітва майго таты, яна, я яе памятаю да сённяшняга дня. Яна мне стаіць перад вачыма. Яна для мяне была такім прыкладам хрысціянскага жыцця, простага, суровага, можа, дзесьці, але хрысціянскага. І, канешне, я бачыў недасканаласці, недастаткі сваіх бацькоў, так як і кожнае дзіця ў пэўным моманце пачынае разумець, што бацькі ўсё ж такі, будучы аўтарытэтам у пэўным моманце жыцця, адрэзку жыцця чалавека маладога, абсалютным аўтарытэтам, то пазней ўсё ж такі гэты аўтарытэт нейкім чынам пачынае хістацца, пачынае зыходзіць, скажам так, на другі план, таму што ёсць для дзяцей важнейшыя рэчы. Гэта вуліца, гэта інтэрнэт, гэта тэлебачанне, гэта сябры ў школе і так далей.
І, канешне, калі аўтарытэт бацькоўскі адыходзіць на другі план, то ўсё ж такі застаецца, што? Застаецца тое, што калі бацькі з'яўляюцца хрысціянамі, то ўсё ж такі дзіця сабе можа растлумачыць, што нават калі мае тата і мама дзесьці памыляюцца, то ёсць Бог, который ніколі не памыляецца, і который імкнецца да таго, каб весці чалавека сваімі шляхамі, што бацькі прыходзяць на святую імшу, спавядаюцца, прымаюць цела Хрыста і імкнуцца да святасці менавіта такім чынам. Стараюцца сваё жыццё зрабіць лепшым, стараюцца, каб іхняе жыццё, іхнія дзеці таксама яшчэ больш імкнуліся да святасці разам. І таксама узгадваецца мне прыклад, зноў жа, не мой зараз, але аднаго з людзей, які, паміраючы, у прынцыпе, ўжо лежачы на ложы смерці, у шпіталі запрасіў святара для таго, каб адбыць сакрамент споведзі, прыняць цела Хрыста. І распавядае такую гісторыю свайго жыцця, кажучы, што вось я ўжо гатовы памерці, гатовы да смерці, я быў чалавекам веруючым, але вось зараз, калі я маю ўжо шмат гадоў, успамінаюцца мне вось такія моманты з майго дзяцінства, калі я са сваімі сябрамі, з дзецьмі гулялі ў розныя там гульні, і аднойчы прыйшло нам у галаву, каб пераставіць дарожныя знакі. Там стрэлкі туды ці сюды. А значыць, што калі вадзіцель, машына едзе у адпаведным нейкім напрамку, можа паехаць у іншы бок, калі не ведае дарогі. І ён кажа, што вось, каб вы ведалі, наколькі я зараз шкадую за вось гэты мой грэх з майго дзяцінства, што я мог многіх людзей звесці на дрэнную дарогу, не туды, куды яны імкнуліся ехаць. І думаю, што вось гэтая гісторыя таксама паказвае іншы бок нашага хрысціянства, іншы бок, які звязаны з недахопам навяртання, таму што кожны ўчынак, кожная справа, якую мы робім у сваім жыцці, мае адбіццё у сэрцах іншых людзей, у іх успрыняцці рэчаіснасці і можа весці да зману, можа быць менавіта згаршэннем. Таму сёння Езус, вось гаворачы пра гэтае згаршэнне, кажа такія суровыя словы: калі твая рука спакушае цябе, адсячы яе, лепш табе калекаю ўвайсці ў валадарства Божае. Калі нага, таксама, калі вока, таксама. І гэтыя радыкальныя меры адносна згаршэння, адносна таксама немагчымасці асягнення Божага валадарства, яны сапраўды дзейсныя. Зноў жа памятаю з дзяцінства, зараз мне ўспомнілася, калі прыходзіла нядзеля, мы з братам не заўсёды хацелі хадзіць у касцёл, але тата з мамай хадзілі, і мы таксама павінны былі гэта рабіць. А не хацелі тады, асабліва калі па тэлебачанні ішло нейкае там кіно, мультфільм, там Чіп і Дейл і так далей. Вось і прыходзіў час, каб выязджаць з дому, мы там пішчалі, што не, яшчэ вось 5 минут мульцік закончыцца. Тата прыходзіў, тэлевізор з розеткі раз, і ўсё, ўжо не было. Не было нагоды, там паплакалі, і паехалі разам у касцёл. Вось, і гэта, канешне, такое дзіцячае. Але вось гэта таксама такі момант, калі вось тата прыходзіў, выцягваў з розеткі тэлевізор, і не было іншага выхада. Як бы абрэзана была магчымасць да грэху, каб не пайсці на святую імшу ў нядзелю. І думаю, што ў нашым жыцці таксама могуць быць шмат такіх тэлевізараў, тэлефонаў, розных іншых рэчаў,
якія нам могуць перашкаджаць у імкненні да Божага валадарства, якое з'яўляецца найвышэйшай мэтай жыцця чалавека. І думаю, што пра гэта варта думаць, варта задумвацца і варта прымаць нейкія часам нават радыкальныя рашэнні для таго, каб вось гэтая пагроза Божаму валадарству была максімальна адкінута ў нашым сэрцы. Каб усё ж такі на першым месцы быў Хрыстус, які жадае валадарыць у нашым жыцці, валадарыць нашым жыццём і давесці нас да сапраўднага шчасця ў небе. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, неўадзіннага Пана Ісуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святлого, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваручаецца, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амén. Богу, які заклікае нас да навяртання, каб аднавіць і ўмацаваць нашу веру, узнясём нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён быў сапраўднай сям'ёй дзяцей Божых. Цябе просім. Молімся за нунцыяў, каб іх апостальская дзейнасць дапамагла як мясцоваму, так і паўсюднаму касцёлу. Цябе просім. Молімся аб спакоі ва ўсім свеце, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары жылі ў братняй любові і згодзе. Цябе просім. Молімся за людзей, якія павінны прыняць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім. Молімся о Божье благословении, патрэбных ласках, здароўі для Ражыны, Алексея і іх сем'яў, для Анелі, для Чаславы, для Тамары і Галіны, і для Галіны. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвяраў, якіх патрабуе ад нас вера ў Езуса Хрыста. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, жывучы на зямлі, імкнуліся да вечных каштоўнасцяў і ў Цябе шукалі дапамогі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амén.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, а Отец всемогутный. Пан Бог, прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Свое, а так само на користь нам и всему Костю Святому. Милосердный Боже, прими нашу ахвяру и учини, как праз яе открылась для нас крыница усялякого благословления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разом з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоего, воссоздана высшая, благословенный кто приходит у имя Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане, есть, вызнаем Твое воскресение.
Uspamiнаючи śmierć i z mертвых powstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Panie, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас згодними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любови разом с папом нашим Франтишком, biskupom naszym Kazimierem i всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марією, со святим Юзефом її обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учинив дітьми Божими, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wieru Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodno z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczne. Supokój Pana niechaj zawsiody będzie z wami. Передайте ближнему знак супокою. Яки береш на себе грехи свет.
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Усемогутный Боже, нехай найсвятейший сакрамент одновить наши душу и тело, каб мы могли стать спадкоемцами хвалы Христа, з яким разом терпим, обвящаючи смерть Ягоную, які живе и владарить на веки вечные. Дорогие, послухайте яшчэ аб'яву на наступны тыдзень. Вялікі дзякуй за ўсе ахвяры, за дапамогу на карысць касцёла і нашага кляштара. Асабліва дзякуем тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл. Таксама дзякуй за кветкі, прынесеныя на упрыгожванне нашай святыні. Запрашаем традыцыйна дзяцей на заняткі па рэлігіі, міністрантаў, хлопцаў школьнага ўзросту, таксама на заняткі для міністрантаў, сустрэчы для кандыдатаў на міністрантаў у кожную суботу ў 13 гадзін. У суботу 25 верасня учора распачалася навенна да святого Францішка з Асізі. Будзем ёю маліцца пасля кожнай вячэрняй святой імшы ў 18 гадзін, ажно да ўрачыстасці Францішка. На працягу ўсяго месяца кастрычніка перад вячэрняй святой імшой таксама будзе набажэнства ружанцовае у 17:20. У сувязі з тым, што распачынаем месяц кастрычніка, это ружанцовы месяц, будзе выстаўленне найсвяцейшага сакраменту і ружанцовая малітва. Таму таксама запрашаем, каб выпрошваць у Бога патрэбныя ласкі для нас, нашай радзімы, нашай бацькаўшчыны, таксама каб маліцца за хворых, за лекараў, якія таксама ў гэтым часе працуюць над ратаваннем чалавечага жыцця. Ну і вядома, што многія з нашых блізкіх таксама хварэюць на каранавірус, таму за іх таксама патрэбна наша малітва. На гэтым тыдні мы адзначаем 27 верасня ў панядзелак успамін святога Вінцэнта де Поля, святара. У сераду 29 верасня свята святога Міхаіла Арханёла, апекуна Мінска-Магілёўскай правінцыі касцёла, святога Габрыэля і Рафала Арханёлаў. У чацвер 30 верасня успамін святога Гераніма, святара і доктара касцёла. 1 кастрычніка ў пятніцу успамін святой Тэрэзы ад дзіцятка Езус, панны і доктара касцёла. 2 кастрычніка ў суботу успамін святых анёлаў-ахоўнікаў. 3 кастрычніка, 27 нядзеля, але таксама ў гэтую нядзелю распачынаем святкаванне ўрачыстасці святога Францішка Асізскага. Пасля святой імшы о 18 гадзіне запрашаем на набажэнства транзітус, якое нагадвае нам благословленную смерть святого Францішка. Это тыпова францішканскае набажэнства і вядомае у нашай парафіі ўжо не першы год. Да яго рыхтуюцца і міністранты, і хор. Таксама будзе арганізована прадстаўленне і запрашаем на гэтае набажэнства у нядзелю, каб прыйсці і сапраўды распачаць святкаванне нашага заснавальніка святого Францішка. І 4 кастрычніка ў панядзелак сама ўрачыстасць святого Францішка Асізскага. І таксама запрашаем, ну але яшчэ ў наступную нядзелю скажам дакладна, як гэта будзе адбывацца. 8 кастрычніка ў пятніцу, гэта праз тыдзень, Карітас Беларусь арганізоўвае ў нашай парафіі такія курсы, майстар-клас па кампутарнай граматнасці для людзей ад 55 до 75. Вось гэта будзе адбывацца ў часе ад 10 до 15 гадзін, з 10 до 15, там 10-4-5 гадзін. Гэтыя заняткі будуць праводзіцца, таму калі хтосьці хацеў бы прыняць удзел, навучыцца
комп'ютерної грамотності. Там різні речі цікаві будуть представлятися, тому запрошуємо, можна записуватися у закристи, у сестри Ігнації, вона ведає. Гэта 8 кастрычніка. Запрашаем таксама наведваць нашу парафіяльную краму. Можна там набываць і літаратуру рэлігійную, і часопісы. Ёсць таксама часопісы ўжо новыя, вадаграй для дзяцей, календары на 22 год. Ну і таксама у сувязі з павелічэннем колькасці захворванняў у апошнім часе прыйшла восень. Беражыце сябе, памятайце пра сродкі індывідуальнай абароны, памятайце таксама, што наш клопат пра бліжніх – гэта таксама праяўленне любові, Божай любові да чалавека. Ну і маліцеся таксама за тых, хто зараз церпіць. А ўсім жадаю добрай нядзелі, добрага настрою, Божых ласкаў і прыміце благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Ущемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пастой злого духа. Будь для нас ворона, наш войска